Трамвай – гэта надзейны і гнуткі від транспарту, які з'яўляецца асновай пасажырскай сеткі многіх еўрапейскіх гарадоў. У нашай краіне ён з'явіўся раней за Маскву і Петербург. У якім горадзе гэта сталася, дзе меў ездзіць гомельскі трамвай і чаму ў Мазыры і Наваполацку ёсць хуткасная трамвайная сістэма, а ў Менску яе няма. У наступныя хвіліны я адкажу на гэтае пытанне, але перад тым, як мы пачнем, не забудзьцеся падпісацца на гэты канал. Ваша падтрымка важная для развіцця беларускамоўнага Ютубу. Першы трамвай на тэрыторыі Беларусі з'явіўся не ў Менску. Ужо ў канцы 19 стагоддзя Віцебск уклаў канцэсійны дагавор з французам Фернанам Гальёне. Частку сродкаў кампенсавалі гарадскія ўлады, рэшту укладаў інвестар. Гарадская электрастанцыя таксама была пабудавана ў першую чэргу дзеля трамвайных ліній. Больш за тое, транспартная фірма была зарэгістравана ў Бельгіі, што можна назваць афшорам 19 стагоддзя. Маршруты запрацавалі 30 чэрвеня 1899 года. Гэта раней за Маскву і Петербург. Увогуле, вялікая гісторыя віцебскага трамваю заслугоўвае на асобнае відэа. Калі вы так лічыце, пішыце свае каментары. Не ўсе жыхары Гомелю ведаюць пра яго трамвайную гісторыю. На мяжы 19 і 20 стагоддзя гэты горад хутка развіваўся не толькі як эканамічны, але і прамыслова-чыгуначны цэнтр. Таму ў 901-10 годах ідэя і схемы будучага транспарта разглядаліся ў гарадскім савеце. Але рэвалюцыя і кастрычніцкі пераварот 17 году фактычна скасавалі праект. Займацца ім банальна было няма каму. Ужо ў міжваенны перыяд планы павярнуліся. Да пасажырскай функцыі дадалася і грузавая. Усё як на нядаўна зачыненай лініі ў Дрэздане, дзе праходзілі запраектаваныя маршруты. На асноўных і па сённяшні дзень напрамках ад вакзалу да сучаснай плошчы Леніна, ад яе ж па вуліцы Савецкай, ды і пра лінію на Барыкіна і Новую Белісу таксама не забылі. Вуліца Палеская тады яшчэ не мала шляхапроваду, таму з абодвух бакоў пераезду былі запраектаваныя канцавыя прыпынкі. Плюс планаваліся адгалінаванні на шэраг прадпрыемстваў, каб мець дастаўку тавараў з чыгункі. Вядома, што Другая светавая вайна чарговы раз перашкодзіла праекту. Але ўжо пасля яе горад пачаў планаваць сваю трэцюю, крайнюю спробу стварыць рэйкавы транспарт. Схема лініі амаль паўторвае сучасныя маршруты тралейбуса ў тых раёнах, якія існавалі на той момант. Адзінае, што дадатковая ветка мала праходзіць праз Мохаў пераезд. Напэўна, там планавалі мост ці танэль пад чыгункай. На жаль, праект не ўхвалілі, на маю думку, на карысць тралейбуса, які не патрабуе ўзмацнення мастоў, шляхапровадаў і будаўніцтва рэек. Гэта менш пасажыраёмкі від транспарту і лічу, што другому гораду краіны яго моцна бракуе. Я меў досвед жыцця як у Менску, так і ў Гомелі, і з таўканінай у тралейбусах часцей сустракаўся менавіта ў абласным цэнтры. Сябры, нагадваю пра унікальную магчымасць не толькі падтрымаць канал, але і напрамую удзельнічаць у яго развіцці. Ужо зараз працуе чат, дзе я дзелюся працэсам стварэння відэа. Мы абмяркоўваем тэмы будучых ролікаў і не толькі. Іншыя бонусы і падрабязнасці на старонкі спонсарства пад гэтым відэа. Давайце разам зробім стабільны праект папулярызацыі ідэй утульнага гораду. Менск. Ці хапае яму трамвайных маршрутаў? Вядома, не. У адрозненні ад самай вялікай у свеце тралейбуснай сеткі ці паступоваму развіццю метро, трамвай вельмі адстае ад запраектаванага ў генеральных планах развіцця, а яны былі даволі маштабнымі. Па-першае, гэта вялікае полукола, якое б звязала Каменную горку, Сухарова, Паўднёвы захад, Курасоўшчыну і Лошыцу з Серабранкай. І калі ідэя лініі метро па другому транспартнаму колу падаецца неапраўданай, то раёны бліжэй да МКАД шчыльна забудаваны спальнікамі. І падвоз да крайніх станцый метро пры трендзе на вынас прадпрыемстваў у вобласць даволі лагічнае рашэнне.
Далей планавалася з'яднаць Серебранку і Чыжоўку прамой лініі да цэнтру, што значна б разгрузіла ўсходнюю частку чырвонай лініі метро. У плане ёсць і лінія ў Шабаны, на Ангарскую, але нічога з таго не было зроблена. На жаль, бо ў польскай сталіцы трамвай цягне на сабе большую частку пасажырапатоку. Зручнасць жыцця не так залежыць ад наяўнасці метро побач, як у Менску ці Кіеве. Горад развіваецца больш раўнамерна. Менску трэба больш трамвайных лініяў. Асобным месцам у генплане мела стаць Сухараўская лінія хуткаснага трамваю, фактычна вылучаны ад іншага трафіку транспарт. Яго актыўна абгаворвалі ў 19-20 годзе. Далей у сеціва патрапіла візуалізацыя лініі, як сцверджваў аўтар ад Мінск-метро праекта, якая ў сваёй канцэпцыі пазбаўляла аднаго з галоўных пераваг такога віда транспарту – таннасць адносна метрапалітэну, неабгрунтаваная колькасць эстакад і наземных станцыяў. Па сутнасці праекту трэба было пабудаваць толькі танэль пад чыгункай у раёне станцыі Менск-Паўночны. Рэшта шляху сустракалася б са светлафорамі нечаста, і то гэта можна было б наладзіць. Ці апцыянальна пабудаваць эстакаду на другім транспартным коле. Чаму мы так сур'ёзна абмяркоўваем ролік з Ютубу? Бо афіцыйных праектаў ніхто не бачыў. Але пасля таго былі заявы ўлады пра надмерныя кошты стварэння хуткаснага трамваю. На жаль, Фрунзенскі раён з насельніцтвам Магілёва не атрымаў дадатковы хуткасны шлях да цэнтру. Калі вам цікава менавіта гісторыя трамваю ў нашай сталіцы, пішыце каментары. Гэта вялікая тэма на асобны ролік. Менск багата ў чым можа пазайздросціць Мазыру і Наваполацку, бо ў іх ёсць хуткасны трамвай. Гэтыя гарады маюць гіганцкія прамысловыя раёны на адлегласці ад жытлавых масіваў. Нафтапераробчыя заводы самі па сабе маюць размеры цэлага гораду, але стабільна і хутка перавезці тысячы іх працаўнікоў можа толькі абасоблены ад дарогі транспарт. Мазырскі трамвай ёсць маёмасцю завода, а не горада, што ў прынцыпе унікальны для краіны выпадак. Можна азначыць якасную эксплуатацыю старога рухомага складу. Гэта трамваі КТМ-5, адносна менскіх больш новых АКСМ. Да і новыя мадэлі Белкамунмаша ўжо ездзяць па ўсходняй сталіцы Палесся. Менск жа пакуль чакае гэтую мадэль. У 2020 годзе я асабіста здымаў гэту унікальную лінію. Калі цікава, спасылачку я пакіну ў апісанні. Іншы хуткасны трамвай, трэці ў Савецкім Саюзе, пабудаваны ў Наваполацаку. Таксама звязвае жытлавыя масівы з заводам. Таксама ідзе асобна ад дарог, што робіць яго стабільным ад корак. Але апошнія годы ўсё часцей гучаць ідэі і нават эканамічныя разлікі звязаць усю полацкую агламерацыю трамваем. Канчатковым прыпынкам мае быць вакзал у Полацаку. Між двумя гарадамі вялікі пасажырапаток. Спадзяюся, што ідэя не скасуецца, і самы старажытны горад нашай краіны атрымае файны від грамадскага транспарту. А што думаеце вы? Якія транспартныя рашэнні дапамагалі б вашаму гораду? Якія тэмы для відэа вы б хацелі пабачыць на канале? Пішыце свае доўгія каментары, вы былі на канале «Фактар горада». Да сустрэчы!